Хайді, дзяўчынка Альпаў. Вітер свіжа, а чому? Так здалеку чую гук його, ну а в облички чому? Бо чекають з позірку майгу. Ах, розкажи мені, дядуля, ах, розкажи мені, дядуля, розкажи це мені, кідрики і хвики гор. Сустрэча з Кларай. Смачна есці. Хацелася б, каб і Клара хутчэй пакаштавала гэта малачко. Пітер ідзе. Вітаю, лябёдка, мядзведзік, Мілка. Пітер, ліст прыйшоў? Ліст? Ад Клары? Ну, вядома. Ты ж ведаеш, я прыходжу штодзень без усялякіх лістоў. Доктар вярнуўся ў Франкфурт толькі учора. Клара не паспела б даслаць ліст так хутка. Трымай, генерал. Хайді, не хвалюйся так пра ліст. Схадзі на пашу і павесяліся з козамі. Ага, пайду. Мы пайшлі! Праўда? Я праўда паеду да Хайдзі? Так, Клара, можаш ехаць. Можаш выпраўляцца да гары Альмы, калі захочаш. Я так рада. Як цудоўна, Клара. Фрэйлін Ротенмаер таксама зразумела аргументы доктара. Дзякуй вам вялікі, доктар. Не мне трэба дзякаваць. Падзяку заслужылі Хайдзі і яе прыгожыя горы. Доктар. Фрэйлін Ротенмаер ужо пагадзілася паехаць з табой у Альпы, Клара. Што? Фрэйлін Ротенмаер? Ты ж не можаш паехаць сама. Я абсалютна супраць гэтага падарожжа. Але калі паненка так моцна хоча ў горы, я проста не маю выбару. Паехаць мой абавязак. Ага. А цяпер прашу мне прабачыць. Мне трэба рыхтавацца. Так, калі ласка. Тата, чаму я мушу ехаць з Фрэйлін Ротенмаер? З ёй будзе і ў палову не так весела. Чаму ты так кажаш? Можа, яна і строгая, але напраўду клапоціцца пра цябе. Ясна. Яна была супраць паездкі, бо перажывала, што нешта здарыцца. Ты вельмі дарагая для Фрэйлін Ротенмаер. Так, разумею. Прабач, тата. Нават з ёй горы Хайдзі будуць усё такімі ж прыгожымі. Вось жа заелася. А цяпер хутчэй напішы ліст Хайдзі і пачынай збірацца ў падарожжа. Тата, дзякуй. Павесяліся там і вяртайся. Папрашу бабулю, каб хутчэй прыехала да цябе. Бабулю! Так, а калі здолею вырвацца, то і сам завітаю на гару Альму. Ура! Бабуля і тата будуць са мной у горах! Ура! Клара! Клара! Мы мусім абмеркаваць нешта важнае. Так? Чаму ты так рада паездцы да Альмы?
бо убачуся з Хайдзі. Разумею. Яшчэ там вельмі прыгожа. Я ўпэўнены, што ў горах ты станеш мацнейшай і здаравейшай. Але ёсць нешта важнейшае. Я лічу, што горы могуць добра паўплываць на твае ногі. Што? Мае ногі? Так. У горах табе не будзе выгодна. Будзь гатова да гэтага. Себасцьяна не будзе побач. Хоць з табой паедзе фрэйлін Ротенмайер, ёй горы незнаёмыя, як і табе. А Хайдзі, яе дзядуля маюць шмат спраў і часта занятыя. Там у цябе не будзе столькі догляду, як у Франкфурце. А яшчэ... Крэслам ты зможаш карыстацца толькі блізу хаты, вакол шмат схілаў. Праз гэта я амаль вырашыў, што ехаць табе нельга. Ведай, што жыць на гары табе будзе некамфортна. Але калі ты моцна пастараешся, тваім нагам стане лепей. Доктар. Спадар Зэзэман, я ўпэўнены, што галоўнае для таго, каб ногі Клары паправіліся, гэта яе воля. Яе воля? Так. Каб хадзіць на ўласных нагах, Клара мусіць моцна гэтага захацець. Тут яе жыццё надта зручнае, бракуе матывацыі. Ёй трэба самой адчуць глебу пад нагамі. Адчуць глебу? Так. Але развіць пачуццё раўнавагі і навучыцца хадзіць складана. Гэта значыць, што Клара зможа хадзіць? Дакладна. Я змагу хадзіць, калі адчую глебу? Але каб гэта атрымалася, ты мусіш старацца з усёй моцай быць упартай. Ты ўпэўнена, што здолееш жыць у горах? Упэўнена! Я ўпэўнена, доктар! Добра. Табе можа быць цяжка і балюча, але я веру, што горы зробяць цябе мацнейшай. Так! Хайдзі, яе дзядуля цябе падтрымаюць. Пастарайся, Клара. Доктар! Хайдзі! Табе прыйшоў ліст! Добры дзень, Пітер! Табе ліст ад Клары, Хайдзі! Дай мне! Пачакай! Для цябе вось гэты. У цябе так шмат? Трымай! Астатняе для дзядзькі. Добра! Вітаю, Хайдзі! Я такая шчаслівая, быццам бы ў раі! Ура! Гэтым разам праўда, дзядуля, Клара прыязджае, доктар стрымаў абяцанне! Цудоўна, Хайдзі. Клара прыедзе! Дзядуля, а табе хто напісаў? Кларыны бацька і доктар. Ясна. Што тут? Я ўвесь час у зборах. О, яна не адразу прыедзе да нас. Спачатку на гаючыя крыніцы. Відаць, ёй патрэбны перапынак. Гэта шкада. Ну чаму? Што такое? З ёй прыедзе фрэйлін Ротенмайер. Нічога не зробіш. Я думала, Клара прыедзе адна. Ха-ха-ха-ха-ха. Хайдзі, Клара не можа праехаць такую дарогу самастойна. Ну, напэўна, так. Ура! Клара прыедзе! Клара прыедзе! Пітер, а ты чаго не ідзеш? Я... Хайдзі, а ў лісце больш нічога? У лісце? А, Клара перадала табе прывітанне. І ўсё? Так. Тады, калі будзеш ёй пісаць, скажы, што каўбасы былі вельмі смачныя, мне дужа спадабалася. Не забудзеш? Добра, я напишу. Ты такі прожар, Пітер. Яна нічога не піша пра падарункі. Мне трэба ўсё падрыхтаваць. Сёння Хайдзі з табой не пойдзе. Ведаю, ну ладно.
Калі будзеш вяртацца, калі ласка, завядзі козу хлеў. Мы з Хайдзі спусцімся ў вёску. Добра! Я зраблю ложак для Клары тут. Будзе так цудоўна разам глядзець на зорнае неба. Хайдзі, зараз пойдзем у Дёрфлі. А? Навошта? Я падрыхтую зімовы дом, каб Клары было там выгодна. Мы будзем не тут? З ёй прыедзе фрэйлін Ротенмайер. Тут усім будзе зацесна. Тады я пажыву ў вёсцы. Але... А як ты будзеш свае справы рабіць у горах? Буду падымацца кожны дзень. Табе будзе цяжка. Нормально. Я ведаю, што ты дапаможаш. Ну, хадзем. Ага. Бабуля! Вітаю! Хайдзі, Я з добрымі навінамі. Адгадай, пра што? добрыя навіны. Што гэта можа быць? Не ведаеш? Во, чую, ты вельмі радуешся. О, зразумела. Да цябе прыедзе тая дзяўчынка з Франкфурта. Праўда, правільна, Клара прыедзе! Як цудоўна. Што такое, бабуля? Бачыш, я баюся, што тыя людзі з Франкфурта зноў забяруць цябе. Не бойся, я больш ніколі не паеду ў Франкфурт, ніколі. Праўду кажаш, Хайдзі? Так, паслухай, Клара вельмі добра чытае. Можна я прывяду яе? Вядома, прыводзь яе да нас. Ура! Да пабачэння, бабуля! Шануйся, Хайдзі. Даведаўшыся навіны, Хайдзі і дзядуля ўзяліся за прыемныя клопаты. Рыхтавалі ложкі для Клары і фрэйлін Ротенмайер. Старанна прыбіралі дом, каб у ім можна было жыць пасля зімы. Трэба было падрыхтаваць нешта і да лета. Мылі вокны, гатавалі сыр. Дзядуля выстругваў драўляныя рэчы. Яны былі вельмі занятыя. А Клара тым часам спынілася на гаючых крыніцах Бадрагац, каб адпачыць пасля складанага падарожжа. Гэта мусіла дапамагчы яе нагам. І нарэшце прыйшоў ліст, у якім Клара напісала, што прыедзе ўжо заўтра. Якая прыгожая карета! Гэй! Карета едзе, карета вельмі багатая! Яны якраз павінны прыехаць. Ужо час, я пагляджу. Добра. Прыгожая! Цікава, хто там едзе? Гэта вёска. Не выглядайце ў акно, паненка. Добра. Клара! Я тут! Хайдзі? Клара! Хайдзі! Клара! Стойте, стойте, Хайдзі! Клара! Хайдзі! Клара! Хайдзі! Клара! Клара! Нарэшце мы сустрэліся! Я так доўга чакала! Я таксама! Я так хацела з табой убачыцца! Себасцьян! Вітаю, паненка! Назваў Хайдзі паненкай? Сядайце. Калі ласка, пакажыце нам, куды ехаць. Добрый дзень, Адельхайда. Добрый дзень, фрэйлін Ротенмайер. Хайдзі залезла ў карету.
Нішто сабе, там яе сябры. Хайді! Клара! Дядуля! Клара! Клара приехала! Фрейлін Ротенмаєр, здається, ми на месцы. Ясно. Ти бачиш там дом, Себастьян? Ну, адсюль я бачу толькі яблыні. Там больш нічога няма? Баюся, не. Хлопцы, гэта дом Хайді? Так, ён. Зімовы дом дядзькі і Хайді. Зімовы дом? Так, яны жывуць тут зімой. О, нябёсы! Гей, Себастьян! Дзе ты? Хутчэй дапамажы мне выйсці. А, так, ужо іду. Што за месца? Клара, Клара! Вось мой дзядуля! Дзядуля, гэта Клара! Ты столькі праехала. Стамілася. Не, усё добра. Я сустрэлася з Хайдзі. Дзякуй, што прынялі нас. Клара, нарэшце ты прыехала. Мы з Хайдзі так чакалі цябе. Дзядуля, Я фрейлін Ротенмаер. Прыемна пазнаёміцца. І мне прыемна. Дзякую, што клапаціліся пра Хайдзі ў Франкфурце. Няма за што, я проста... Клара, хочаш унутр? Так, калі ласка. О, які вялікі сад! Гэта ўсё яблыні. Якія прыгожыя. Тут уваход. Не можа быць. Здзіўлена? Файна, праўда? Я таксама здзівілася, калі была тут упершыню. Там жывуць козы. І Мілка тут. Не, яна ў горах на пашы. А, ясна, тады ўбачуся з ёй пазней. Не сёння. Чаму? Летам увесь час яна жыве ў горным доме і не спускаецца сюды. А Йозеф тут таксама наверсе. О, як шкада. Я не змагу падняцца ў горы. Вядома, зможаш. Дзядуля табе дапаможа. Як файна. Гэта наш пакой. Такая цудоўная печка. Я не так сабе ўяўляла. Тут прыгожа. Я рада. Які дзіўны ложак, падобны да камоды. Гэта мой, ён цалкам набіты саломай, а гэта твой. Я дакладна не займу твой ложак. Не, я заўжды сплю на гэтым. Дзядуля зрабіў той для цябе. Вось як. Напэўна, там козы. Смярдзіць. Гэта пах жывёлы. Праходзьце. Спадар. Няёмка пытаць, але ці няма ў вёсцы якога гатэлю? Такога няма. Ясна. Тады не маглі б вы знайсці слугу? Себастьян сёння паедзе. Ці не маглі б вы знайсці чалавека для працы? У гэтай вёсцы ўсе цэлымі днямі працуюць у полі, бо іначай не будзе што есці. Не думаю, што знайду кагосьці. Але б я шчодра заплаціла. Вось як. Тады знайдзіце слугу самі. Але хто будзе гатаваць, праць і прыбіраць? Я буду гэта рабіць. Хайдзі мне дапаможа.
Але ведаеце, што, фрэйлін Ротенмайер? Далей думайце над сваімі праблемамі самастойна. А там лесвіца. Ого! Пакой без столі незвычайна выглядае. Такі цікавы, праўда? Праўда. Нават не верыцца. А, гара такая прыгожая. Адсюль відаць Клара. Вунь там наш дом, у цэнтры. Там, дзе сонечныя промні? Ага. Хутка спусціцца Пітер. Пітер пакуль на пашы, так? Так. Неймаверна, там так высока. Хайдзі, я таксама хачу падняцца. Дядуля, дядуля! Клара хоча зараз жа падняцца на гару. Што? Гэта немагчыма. Нельга ісці на гару цяпер. Хутка сцямнее. Я магу застацца ў Хайдзі. Так, мы будзем разам глядзець на зоркі, там прыгожа. Адэльхайда, памаўчы, калі ласка. Мы толькі прыехалі. Будзе неразважліва падымацца ў гару ноччу. Але... Клара, фрэйлін Ротенмайер мае рацыю. Сёння табе лепш адпачыць тут. Гара Альма нікуды не ўцячэ. А раніца яна нават прыгажэйшая. Так, я зразумела, дзядуля. Тады пойдзем да кос заўтра, згодна? Згодна. Вячэра амаль гатовая. Ежа тут сціплая, але мы частуем ад усяго сэрца. Ну, Хайдзі, пакажы фрэйлін Ротенмайер яе пакой. Так, ідзіце за мной, фрэйлін Ротенмайер. Так. Што такое, фрэйлін Ротенмайер? Там нейкае дзіўнае стварэнне. Хайдзі, гэта я! Пітер! Ну давай, хадзі са мной. Напэўна, Пітер. Усё добра, не бойся, уваходзь. Добра. Гэта Клара. Пітер, прыемна пазнаёміцца. Клара, у лістах ты нічога не пісала пра каўбасы і Пітер? Досыць! Я не прожар! Прожар? Так, ён прожар. Ты нічога не пісала пра падарункі, ён засмуціўся. Не перажывай, Пітер, я прывезла падарункі. О, ну бачыш, Пітер? Прыходзь рана, дзядуля. Трэба будзе падняць Клару на гару. Так, я не забуду. Добранач! А цяпер хадзім у дом, бо вы змерзнеце. Добра. Уваходзім. Хайдзі і Клара нарэшце сустрэліся. Абедзве доўга не маглі заснуць. Гара Альма чакала на Клару, убраная ў цёмнае начное неба і ззянне мільёнаў зорак. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Яўгену Барановскаму, сям'і Анфімавых, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Як дзіця мальгавачка бяжыць, парака зелянятак жвава скача ўслед. Над галовамі сонца свае промні лье. Калі раптам пачуеш малых ножак тупаць, што блізіцца, адсунься і сачы. Глядзі, да
цябе мальгавачка бяжыць. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла.